30 лістапада касцёл успамінае святога апостала Андрэя, званага першазваным. Паходзіў з Бетсаіды, быў малодшым братам святога Петра апостала. Ян у Евангеліі кажа, што Філіп паходзіў з Бетсаіды, з горада Андрэя і Петра. Але стала Андрэй і Пётр жылі ў цёшчы Пётра ў Капернауме. Паслухаем, што кажа аб гэтым Марк, евангеліст. Прыйшлі ў Капернаум, і як выйшлі з сінагогі, прыйшоў Ісус з Якубам і Янам у дом Сімона і Андрэя, а цёшча Сімона ляжала ў гарачцы. Святы Андрэй быў юдэем, а па прафесіі рыбаком. На пачатку ён быў вучнем святога Яна Хрысціцеля і спаткаў Ісуса над ракой Ярдан. Паслухаем, як піша аб гэтым нам святы Ян. Назаўтра Ян знову стаяў у тым месцы разам з двума вучнямі, і калі ўбачыў праходзячага Ісуса, казаў: «Вось баранак Божы». Два вучні пачулі, як казаў, і пашлі за Ісусам. Ісус, адвярнуўшыся і ўбачыўшы, што яны ідуць за ім, казаў: «Чаго шукаеце?» Яны казалі яму: «Раббі», што значыць настаўнік, «дзе жывеш?» Адказаў ім: «Хадзіце і ўбачыце». Пайшлі і ўбачылі, дзе жыве, і з таго дня засталіся ў яго. Было гэта каля 10 гадзіны. Адным з двух, которые гэта пачулі ад Яна і пашлі за ім, быў Андрэй, брат Сімона Петра. Той спаткаў найперш свайго брата і казаў яму: «Знайшлі Месію», гэта значыць Хрыста, і прывёў яго да Ісуса. Як звалі маму святога Андрэя, не ведаем, але евангелісты нам пераказалі, як звалі бацьку святога Андрэя, святога Петра. А Ісус, глянуўшы на яго, казаў: «Ты Сіман, сын Яна». Святы Андрэй са сваім братам не назаўсёды засталіся з Хрыстом. Першы раз яны вярнуліся да сваіх рыбацкіх заняткаў, і Ісус другі раз іх кліча, калі праходзіць каля Галілейскага возера. Паслухаем, як гэта апісваюць святы Мацвей. Калі Ісус праходзіў каля Галілейскага возера, убачыў двух братоў: Сімона, званага Пятром, і яго брата Андрэя, калі закідвалі сеткі ў возера, бо былі рыбакамі. І казаў да іх: «Пайдзіце за мной, а зраблю вас рыбакамі людзей». Яны адразу кінулі сеткі і пайшлі за ім. Святы Лука дакідвае ў гэта апісанне адну асаблівасць, што пакліканне братоў лучылася з вылавам цудоўным мноства рыбаў. У Евангеліях святы Андрэй выступае яшчэ 2 разы, калі Ісус перад размнажэннем хлеба запытаў Філіпа: «Дзе купім хлеба, каб яны з'елі?» Святы Андрэй, брат Сімона Петра, казаў да яго: «Ёсць тут адзін хлапец і мае 5 ячменных хлябцоў і 2 рыбы». Апошні раз святы Андрэй апостал выступае ў Евангеліях як пасрэднік паміж паганамі а Ісусам. Паслухаем, як эту сцэну апісвае нам святы Ян, евангеліст. А сярод тых, хто прыбыў, каб аддаць паклон Богу, былі некаторыя грэкі. Яны прыступілі да Філіпа, паходзячага з Бетсаіды, і прасілі яго: «Хочам убачыць Ісуса». Філіп пайшоў і сказаў Андрэю. Андрэй і Філіп пайшлі і сказалі Ісусу. Хрысціянская традыцыя была вельмі зацікаўлена асобай святога апостала Андрэя пасля спаслання Духа Святога. Арыген кажа, што ён прапаведаваў сярод скіфаў паміж Дунаем і Донам. Калі Андрэй прыбыў на грэцкі паўвостраў Пелапанес, у горад Патрас, рымскі намеснік прысудзіў яго да смерці праз укрыжаванне. І апостал прымае з радасцю гэты від смерці, бо ён прыпадобніў яго да Хрыста. Вось як апісваюць гэтую падзею апокрыфы аб святым Андрэй. Дайшоўшы на месцы укрыжавання, ён ускрыкнуў: «Вітай,
крыж, асвечаны целам Хрыста, нібы каштоўнасцямі. Да гэтага ты ўзбуджаў у людзей страх і нянавісць і сеяў пагрозу. Але цяпер ты ёсць знакам любові і радасці. Прымаю цябе са спакоем. О добры крыж, на которым было цела збаўцы, возьми мяне з гэтага свету і аддай майму настаўніку. І, сказаўшы гэта, Андрэй скінуў адзежы і пайшоў на крыж. Паводле апокрыфа, мучаніцтва святога Андрэя апостала праходзіла публічна, за ім назіралі каля 12 000 чалавек. І да здзіўлення ўсіх людзей, якія шкадавалі Андрэя і хацелі, каб яго ў канцы памілавалі, ён сказаў: «О Господзе Ісусе Хрысце, не дазволь, каб мяне знялі з гэтага крыжа, пакуль я табе не аддам свайго духа». Традыцыя ўсходняя перадае нам, што Андрэй не быў прыбіты да яго цвікамі, але быў прывязаны лінамі і паміраў на ім каля 2 дзён. Крыж святога Андрэя быў у выглядзе лацінскай літары X, для таго яго называюць андрэяўскім крыжом. Памёр святы апостал 30 лістапада 65 года пасля нараджэння Хрыста. У 356 годзе рэліквіі святога Андрэя перанеслі з Патрас у Канстанцінопаль, а крыжаносцы ў 4-м крыжовым паходзе ў 1202 годзе забралі рэліквіі святога Андрэя і перанеслі іх у горад Амалфі каля Неапаля. А галаву святога Андрэя апостала папа Піус II ў 15 стагоддзі казаў перавесці ў базіліку святога Петра апостала, паколькі калі братоў лучыла супольная кроў, то іх павінна лучыць і супольная хвала алтара. А 25 верасня 1964 года папа Павел VI казаў вярнуць рэліквію галавы святога апостала Андрэя ў духу экумэнізму у Патрас, Грэцыю. Галаву перавозілі самалётам, і там яе вітала каля 30 мітрапалітаў і праваслаўных біскупаў Грэцыі. У 1980 годзе арцыбіскуп Марсіліі Роджер Эчегарэй вярнуў грэцкаму касцёлу і крыж святога Андрэя апостала. Святы Андрэй апостал з'яўляецца патронам і апекуном рыбакоў, падарожных, рыцараў і многіх іншых. Але перадусім важнае пакліканне Андрэя. Праз яго, молячыся, мы можам выпрасіць у Хрыста ўмацаванне у сваім пакліканні, і калі знаходзімся на растаях гэта жыцця, на скрыжаванні, не ведаем, куды ісці, то заўсёды павінны памятаць, што Ісус кліча нас і другі, і трэці, і чацвёрты раз.